І таксама яшчэ асобная група, гэта вось такія персанажы, як там звезданоша, механоша, бо трэба было накалядаванае ўсё назбіраць і насіць за сабою увесь час, пакуль ты калядуеш і ўсіх абыходзіш. І зразумела, што музыкі і песельнікі. І чым цікавіць, які хлопец да якой дзеўкі, щоб запаліць эту сітуацыю. Або, напрыклад, маглі знімаць веснічкі і адносіць в іншую хату, разбіраць там паленніцу, всю дроўніцу і таксама пераносіць да суседа, гаспадар прыходзіць, там яго няма чым печку тапіць раніцай. Або, напрыклад, там замыкаць хату звонку і гаспадары не могуць выйсці. То бок гэта быў нейкі момант, калі можна тое, што нельга звычайна. Это такі свет шыварат на выварат. І таму маскіраваныя персанажы паводзілі сябе таксама шыварат на выварат. Мужчыны перапраналіся ў жанчын, жанчыны перапраналіся ў мужчын, маглі хадзіць задам наперад або ўніз галавой, маглі гучаць незвычайным чынам. Напрыклад, калі норма казаць словамі, то не норма было б, напрыклад, маўчаць зусім, або гучаць як звері, рабіць нейкія гукі, якія людзі не робяць. І гэта вось якраз была ўсё опцыя масак, в першую чаргу на каляды, бо у нас все-таки большасць масак прысутнічае в культуры на каляды, а ў Еўропе на гэты перыяд кранавала і масленіца, но гэта таксама сімвалічна вельмі блізкія рэчы. І трошку покажу аўтэнтычных масак. Тое, што вось я казала, гэта слева каза в профілі, саламяныя рогі з такіх касічак закручаныя, з кавалкамі нейкага футра, а справа уся гэтая каза, бок вот левы рукаў гэта галава, а правы хвосцік з касічкай такі. І вось гэта все апранута было на дугу, внутрі такая дуга была, тут